Трэцяя кніга цароў, раздзел 8. Тады сабраў Саламон усіх старэйшын Ізраіля, усіх князёў, пакаленняў, усіх кіраўнікоў родаў, сыноў Ізраіля, да цара Саламона ў Іерусалім, каб перанесці каўчэг запавету Господа. З горада Давідава, гэта значыць з Сіёна. І сабраўся да цара Саламона увесь Ізраіль у месяцы Этанім на свята, гэта 7-й месяц. І прыходзілі ўсе старэйшыны Ізраіля, і святары узялі каўчэг. І перанеслі каўчэг Господа і палатку сустрэчы, і ўсе святыя рэчы, якія былі ў палацы, і неслі іх святары і левіты. А цар Саламон і ўся супольнасць Ізраіля, якая сабралася пры ім, з ім укладала перад каўчэгам у ахвяру авечак і валоў так многа, што не ацаніць, а не падлічыць. І ўнеслі святары каўчэг запавету Господа на сваё месца ў дабір, святыні, у святое святых, пад крылы херубінаў. Бо херубіны раскідвалі крылы над месцам каўчэга і закрывалі каўчэг і яго жэрдкі зверху. І хаця жэрдкі вытыркваліся і канцы іх паказваліся звонку ў свяцілішчы перад дабірам, больш не было іх бачна звонку, і яны там знаходзяцца аж да гэтага дня. А ў каўчэгу не было нічога, апрача 2 каменных табліц, якія туды паклаў Маісей у Гарэбе, калі Господ заключыў запавет з сынамі Ізраіля у час іх выхаду з зямлі егіпецкай. Здарылася ж, калі святары выйшлі са свяцілішча, што воблака запоўніла дом Господаў, і не маглі святары стаяць і спаўняць службу з-за таго воблака, бо хвала Господава запоўніла дом Господаў. Тады Саламон сказаў: «Господ сказаў, што будзе жыць у воблаку, будуючы пабудаваў дом на пражыванне табе, пасад твой наймацнейшы навекі». І павярнуў цар аблічча сваё і дабраславіў увесь сход Ізраіля, бо ўвесь сход Ізраіля стаяў. І маліўся ён: «Дабраславёны Господ Бог Ізраіля, які сказаў вуснамі сваімі Давіду, бацьку майму, той і здзейсніў рукамі сваімі, кажучы: ад таго дня, у які я вывеў народ мой Ізраіль з Егіпта, з усіх пакаленняў Ізраіля, не выбраў я горада для пабудовы святыні, каб імя маё прабывала там, але я выбраў Давіда, каб быў ён над народам маім Ізраілем. І Давід, бацька мой, захацеў збудаваць дом імю Господа Бога Ізраіля. Але сказаў Господ Давіду, бацьку майму: тое, што ты задумаў у сэрцы сваім, каб збудаваць дом імю майму, добра ты зрабіў, абдумваючы гэта, аднак ты не пабудуеш дом, але сын твой, які выйдзе са сцёгнаў тваіх, ён пабудуе дом імю майму. Здзейсніў Господ слова сваё, якое сказаў: і заняў я месца бацькі майго, Давіда, і сеў на пасадзе Ізраіля, і як прадсказаў Господ, і пабудаваў я дом імю Господа, Бога Ізраіля. І там прыгатаваў я месца для аркі, у якой ёсць запавет Господа, які ён заключыў з бацькамі нашымі, калі вывеў іх з зямлі егіпецкай. І стаў Саламон перад ахвярнікам Господа у прысутнасці ўсяго сабранага Ізраіля і працягнуў рукі свае ў неба і маліўся: «О Господі Божа Ізраіля, няма падобнага да цябе Бога, ані ў небе ўверсе, ані на зямлі ўнізе. Ты захоўваеш запавет і міласэрнасць для паслугачоў сваіх, якія служаць табе ўсім сэрцам сваім. Ты споўніў для паслугача твайго Давіда, бацькі майго, тое, што паабяцаў яму. Ты вуснамі сваімі сказаў і здзейсніў рукамі сваімі, як і сённяшні дзень пацвярджае. Ды цяпер, Господі Божа Ізраіля, споўні паслугачу твайму Давіду, бацьку майму, тое, што абяцаў яму, кажучы: не будзе забраны ў цябе нашчадак з-пад аблічча майго. Ён будзе сядзець на пасадзе Ізраіля, калі сыны твае будуць трымацца дарогі маей, каб хадзіць перада мною, як ты хадзіў перад абліччам маім. І зараз, Господі Божа Ізраіля, хай спраўдзяцца словы тваі, якія гаварыў ты паслугачу твайму Давіду, бацьку с майму. Ці можна ж падумаць, што Бог сапраўды будзе прабываць на зямлі? Бо калі неба і нябёсы нябёсаў не могуць ахапіць цябе, што ж тады гэты дом, які я пабудаваў? Але ты зваж на маленне паслугача твайго
і на просьбы яго, Господі Божа мой, пачуй лямант і малітву, якое прызывае цябе сёння паслугач твой. Каб звернуты былі вочы твае да дома гэтага ноччу і днём, да месца, пра якое ты казаў, там будзе імя маё, каб ты выслухаў малітву, якую упрошвае цябе паслугач твой у гэтым месцы, каб ты выслухаў просьбу паслугача твайго і народа твайго Ізраіля, аб чым будуць прасіць цябе на гэтым месцы, і ты пачуеш з месца прабывання твайго ў нябёсах, і калі выслухаеш, будзе спагадны. Калі хто зграшыць супраць блізкага свайго, а пасля той пакліча яго да прысягі перад тваім ахвярнікам у гэтай святыні, тады ты выслухай з неба і правядзі суд, і рассудзі паслугачоў тваіх, ліхога асуджаючы, каб на галаву яго спала адказнасць за яго ўчынкі, а справядлівага апраўдваючы і адплочваючы яму за яго справядлівасць. Калі народ твой Ізраіль будзе паражаны ворагамі сваімі за тое, што ён зграшыў у адносна цябе, і яны, навярнуўшыся і прызываючы імя тваё, прыйдуць і будуць прасіць цябе ў гэтым доме, то ты іх выслухай з неба і даруй грэх народа твайго Ізраіля і вярні ізноў у землю, якую ты даў бацькам іх. Калі неба замкнецца і не будзе дажджу з-пад грахоў, і калі яны будуць маліцца ў гэтым месцы і прызываць імя тваё, і адвернуцца ад грахоў сваіх дзеля кары, тады ты выслухай іх з неба і адпусці грахі паслугачоў тваіх і народа твайго Ізраіля, і пакажы ім дарогу добрую, якой маюць ісці, і дай дождж на тваю землю, якую ты даў народу свайму ва ўласнасць. Калі на зямлі з'явіцца голад, або пошасць, або ржа, або жаўтуха, або саранча ці бяскрылая саранча, або калі вораг ударыць па ім, асаджаючы брамы яго, або калі прыйдзе якая кара ці хвароба, то ўсякую малітву і просьбу кожнага чалавека з народа твайго Ізраіля, калі хто устрывожаны карай у сэрцы сваім, працягне рукі свае да гэтай святыні, ты выслухай з неба з месца прабывання свайго, і зноў злітуйся і дай кожнаму паводзя ўсіх шляхоў яго, бо ты бачыш сэрца яго, бо ты толькі адзін ведаеш сэрцы ўсіх сыноў чалавечых, каб яны баяліся цябе ва ўсе дні, пакуль жывуць на зямлі, якую ты даў бацькам нашым. Таксама, калі іншаземец, які не з твайго народа Ізраіля, прыйдзе з далёкага краю дзеля імя твайго, бо паўсюль будзе чутна пра імя тваё, вялікае, і руку тваю моцную, і плячо тваё унятае. Такім чынам, калі прыйдзе ён і будзе прасіць у гэтым месцы, ты выслухай з неба, з месца прабывання свайго, і зрабі ўсё, пра што прасіць цябе будзе чужынец, каб ведалі ўсе народы зямлі імя тваё, ды баяліся цябе, як народ твой Ізраіль, і каб ведалі, што імем тваім называецца гэтая святыня, якую я пабудаваў. Калі выйдзе народ твой на вайну супраць ворагаў сваіх дарогаю, якою ты іх пашлеш, і калі яны памоляцца да цябе, звярнуўшыся да горада, які ты выбраў, і да святыні, якую я пабудаваў імю твайму, ты выслухай з неба маленні і іх просьбы, і ўчыні ім справядлівасць, калі ў чым яны саграшаць адносна цябе, бо няма чалавека, які б не грашыў, і ты прагневаешся, і аддасі іх у руку ворагаў іх, і яны, як паланёныя, будуць выведзеныя ў зямлю ворагаў далёка або блізка. І калі яны схамянуцца ў сэрцы сваім, у месцы палону іх, і, навярнуўшыся, будуць прасіць цябе ў няволі сваёй, кажучы, зграшылі мы, ліха чынілі, беззаконне рабілі, і навернуцца да цябе ўсім сэрцам сваім, і ўсёю душою сваею, у зямлі ворагаў сваіх, куды яны былі прыведзены, паланёныя, і будуць цябе маліць, звярнуўшыся ў бок зямлі свой, якую ты даў бацькам іх, і да горада, які ты выбраў, і да святыні, якую пабудаваў я імю твайму, то выслухай з неба цвярдыні пасада свайго, маленні і просьбы іх,
і ўчыні суд для іх, і пашкадуй народ свой, які зграшыў перед табой, і прабач усе правіннасці іх, якімі спракудзіліся адносна цябе, і акажы ім міласэрнасць перад абліччам тых, якія ўзялі ў іх у палон, каб яны злітаваліся над імі. Бо гэта народ твой і спадчына твая. Ты вывеў іх з зямлі егіпецкай, сярэдзіне жалезнай печы, каб вочы твае былі адкрытыя на малітву, паслугача твайго і народа твайго Ізраіля, і ты выслухай іх ва ўсім, пра што яны моляць цябе, бо ты выдзеліў іх з усіх народах у спадчыну сябе, як сказаў ты праз паслугача свайго Маісея, каля ты, Господі Божа, вывеў бацькоў нашых з Егіпта. Калі Саламон скончыў усю малітву і гэтую просьбу да Господа, ён устаў перад ахвярнікам Господа, бо ён стаяў на зямлі, укленчыўшы на абодва калены, і рукі узнібаў у неба. Дык устаў ён і дабраславіў, узвысіўшы голас, усю супольнасць Ізраіля, кажучы: «Дабраславёны Господ, які даў супакой народу свайму Ізраілю». Усё, як прадказаў, і не згінула аніводнае слова з усяго добрага, што ён сказаў праз Маісея, паслугача свайго. Хай будзе Господ Бог наш з намі, як быў з бацькамі нашымі, які не пакідае нас і не адкідвае, але хай ён нахіне сэрцы нашай да сябе, каб мы хадзілі ўсімі яго дарогамі і выконвалі прыказанні яго, і пастановы, і загады, якія ён даў бацькам нашым. І хай будуць словы гэтыя, якімі я маліўся перад Господам, блізкія Господу Богу нашаму, днём і ноччу, каб ён чыніў суд над паслугачом сваім і народам сваім Ізраілем штодзень. Каб ведалі ўсе народы зямлі, што сам Господ ёсць Бог, і няма іншага, акрамя яго. Таксама хай будзе сэрца вашае шчырым з Господам, Богам нашым, каб хадзілі вы паводле пастаноў яго і захавалі прыказанні яго, як гэта ёсць сёння. Пасля гэтага цар і ўвесь Ізраіль разам з ім ускладалі ахвяры перад Господам, і Саламон закалоў ахвяры прымірэння, якія ўсклаў Господу, 22 000 валоў і 120 000 авечак, і прысвяцілі святыню Господу цар і ўсе сыны Ізраіля. У той дзень цар асвяціў сярэднюю частку панадворка, што быў перад домам Господа, бо ўсклаў там ахвяру цэласпалення і ахвяру з мукі, і тлуш ахвяраў прымірэння, бо ахвярнік медны, які быў перад Господам, быў даволі малы, і не мог памясціць ахвяру цэласпалення і ахвяру з мукі, і тлуш ахвяраў прымірэння. Саламон святкаваў у той час урачыстае свята, і ўвесь Ізраіль і з ім. Вялікае мноства людзей ад уваходу ў Эмат аж да ручая егіпецкага перад Господам Богам нашым на працягу 7 дзён. І ў 8-й дзён ён адпусціў народ, яны, дабраславіўшы цара, вырушылі ў свае палаткі. З вясёлым сэрцам за ўсяго добрага, што зрабіў Господ Давіду, паслугачу свайму і Ізраілю народу свайму.